Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Рмаў, я гатовая да важнай справы. Добра, што я вельмі спартыўная і лоўка змагу несці кошыкі ў дзвюх лапах. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечар, Рыся. Салют, Бузлік. Пойдзеш заўтра з намі на паляванне? Ой, на якое паляванне? На сапраўднае? Амаль што. Калі пойдзеш, бяжы і рыхтуйся. Адправімся з самага ранку. Ой, а як да палявання рыхтавацца? Буслік, ты што? Ніколі ў лес не хадзіў, Рмаў? Ну, хадзіў, і нават не адзін раз. Вось і падрыхтуйся да паходу ў лес. Давай, не марнуй час, буду чакаць цябе. Ага, я хуценька. У лесе я быў, а вось на паляванні. Але зараз нешта прыдумаю. Такі дзіўны гэты Буслік. Нядаўна з ім пра наш паход у лес гаварылі. А сёння ён быццам бы на ўсё забыўся. Марыць хутчэй стаць дарослым. А на самой справе яшчэ такі маленькі. Вось, я падрыхтаваўся да палявання. Што гэта? Рагатка. Рмаў, Буслік, што з табой? Хочаш сваёй рагаткай перапужаць усіх жыхароў лесу? Пужаць я нікога не хачу. Але ты ж сама сказала збірацца на паляванне. Зараз жа схавай гэту прыладу. А яшчэ лепш выкінь яе. А добра, але як жа на паляванне ходзіць? Спачатку прыбяры рагатку, а потым будзем з табой размаўляць. Зразумеў. Яе тут зараз не будзе. Я мігам. Гэта ж трэба дадумацца. Рагатку прыцягнуць, Рмаў. Так, я вярнуўся. Рагатку схаваў так, што ніхто яе не знойдзе. Ой, нават я сам. Гэта добра. Але дзе твая падрыхтоўка да ляснога палявання? Ай, забыўся. Ой, я зараз. Гэтаму Бусліку толькі хадзіць туды-сюды. Лепш адзін раз падумаў бы, падрыхтаваўся і прыйшоў. А то тупа і бясконца. Толькі што ногі трэніруе. Гэта добра. Я падрыхтаваўся. Здорава, праўда? Цікава, цікава. І да чаго ты так падрыхтаваўся? Да палявання. Трэба ж быць непрыкметным, калі чакаеш здабычу. Ёечкі. Ён будзе чакаць здабычу. Ой, Хыся, а ты куды там пакацілася? Рмаў, Буслік, давай без гэтага. Не будзем ніякую здабычу чакаць. Прабач, Рыся, але ты сама запрасіла мяне на паляванне, а там абавязкова павінна быць здабыча. Вось я і апрануўся непрыкметна. Буслік, мы ж пра ціхае грыбное паляванне дамаўляліся. Забыўся? Грыбное? Ой, вядома, грыбное. Паход у грыбы называюць ціхім паляваннем, таму што грыбнікі заўважаюць грыбную паляну і ціха збіраюць лясны ураджай. Вось яно што. Зараз самая добрая пара для гэтага. Я кошыкі падрыхтавала. Табе засталося толькі выбраць адзенне па ўсіх правілах. Так я ўжо выбраў. Паляванне ёсць паляванне, нават грыбное. Значыць, усё роўна трэба быць ва ўсім непрыкметным, каб грыбы зарані цябе не заўважылі і не схаваліся. Не, Буслік, усё не так. Рыся, я нічога не разумею. Што за паляванне без палявання? Як да яго падрыхтавацца? Я разумею, што адна не спраўлюся ўсё табе растлумачыць. Паклічу Надзейку-чарадзейку на дапамогу. Надзейка! Добрый вечер, мои гуделки-гляделки любые. Прывітанне! Добрый вечер, Надзейка-чарадзейка. Нам твоя дапамога патрэбна. З радостью дапамагу моим малым. Мы завтра отправляемся на паляванне. На паляванне? Не жартуете? Не пужайся, Надзеечка, мы пойдзем у грыбы.
Значит, вы отправитесь на тихое полявание. Правильно, в осень самая грибная пора. Надеечка, допоможи, коли ласка, у грибное подороже собраться, а то і я заблытаўся. Добра, так, вось гэта вы правильно падрыхтавалі. Спадзяюся, яны будуць поўнымі. А як апрануцца ў лес? Так, напрыклад, вось так. Чым ярчэй, тым лепш. Ой, а грибы не спужаюцца яркіх колераў? Не схаваюцца ад мяне? Буслічак, не сумнявайся. Галоўнае, каб ты быў прыкметным у лесе і не згубіўся. І яшчэ трэба падрыхтаваць абутак, каб ногі не замачыць. І апрануцца так, каб ні адзін камар не ўкусіў. У мяне гумавыя ботики ёсць. Пайду ў іх. А самае галоўнае вы паўтарылі? О, гэта што? Якія грыбы збіраць можна, а да якіх лепей не набліжацца? Буслік, раскажаш нам пра маў? Я б збіраў самыя прыгожыя грыбы. Тыя, што ў кропачку, ці ў прыгожанай спаднічкай. Буслічак, толькі не гэта. Мухаморы, паганкі няхай застаюцца ў лесе, бо для нас яны атрутныя. Буслік, збіраюць баравікі, лісічкі, бабкі, рыжыкі. Усё правільна. А галоўнае, што ў лес трэба хадзіць толькі з дарослымі. А мы з Рысей пакуль не вельмі дарослыя. А я пайду з вамі. Адправімся з самага ранку. Дзякуй, Надзейка. Тады давайте зараз паглядзім мультфільм і пасля яго адразу пойдзем спаць, каб набрацца сіл перад паляваннем. Добра, давайте глядзець. А зараз час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых падарожжаў у снах. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леса, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.